69 планет становіцца ў шэраг, адзначыўшы гэтым нараджэнне правінцыйнага беларусу. Бах, ён выжывае ў гэтым свяшчэнным асяроддзі свайго аграгарадка і перажывае суровае быццё аграшкольніка. І ўрэшце рэшт ён ірве сраку апошні год сваёй школы, каб толькі вырвацца з палону свайго мухасранску і так-сяк здае экзамены на бескарыснае навучанне і непатрэбную яму прафесію. Прыязджае ў Менск. Гэта лёс Беларусі беларусаў. Такая ў нас доля. І вось глядзіш на гэты адвечна малады і адвечна бясконцы Менск і дзівішся. А ці можліва знайсці там каго-небудзь, ну вось як той казаў, бацька майго бацькі тут і гэтак далей. То бок звыш карэннага мясцовага. Адказа не знаходзіш і далей сочыш на гэты амаль ужо па колу не змяняючыся бясконцы бляск прыгожых твараў са ўсёй краіны, які штурмуе нямігі з галерэямі. Менск падаецца мітам, ілюзій, зданню. І выходзіць, што таго мітнага карэннага менчука ў рэчаіснасці не існуе. Ну вось сур'ёзна, вы бачылі такіх? Куды не пайдзі, паўсюль прыезджае. Менск пры ўсім сваім фарсе напоўнены незразумела чым. Пардон, кім? Я маю на ўвазе, што ўсім кім заўгодна, толькі не менскім. І вось учорашні правінцыял ужо як быццам бы ставіць свой твар вышэй. А глядзіць наадварот, уніз, з вышыні. Гэты горад і гэтая краіна з гэтага і пабудавана. За іерархіяй кідання поглядаў у ланцагу тых, хто дарваўся да чаго-небудзь. І менавіта дарваўся. Вышэй за папярэдніх. Дык чый жа ён, гэты Менск? Усе шляхі ведуць толькі да яго. Быццам некі ланцуг узаемадзеяння ў дзяржаве, уяўленне нашай агульнасці, нашага месца ў гэтым верыкіпню сярод зямель РБ Беларусі у нас змяняецца на мадэль твой Мухасранск, працяжнік Менск. Ад чаго Менск проста набухае, разбухае, як твая дзяўчына праз год пасля вяселля. А твой родны Мухасранск все болей і болей ператвараецца ў твайго бацю. Бацьке нормально? Але, як вядома, у беларусаў з бацькамі нешта не спалучаецца. І незразумела, ці Менск паўстае ўсёй Беларусю, ці Беларусь паўстае Менскам. Альбо дакладней, Менск ніколі не будзе Менскім, але заўсёды будзе ўсёй Беларусю. Улічваючы талерантныя павеі нашага часу і ўсеагульнае каханне да бурацкай мультыплікацыі, гэта нагадвае метафору ў выглядзе кот-кіцян з сюрпрызам пад спадніцай. Трансменск. І я люблю гэта. Менск я меў на ўвазе. Але я ненавіджу, бо разумею, што гэта das Ende для самай любімай краіны свету. Карацей, гэта невялікая замалёўка на тэму Менску прыямбула для больш вялікага відэо аб тым, як Менск знішчыў усю Беларусь, які я зраблю калі-небудзь. Так што чакайце. Чао, какао.